цінства псіхалагічная драма рэжыссерый сцэнарыста пупі аваці ветэрран італьянскае кіно аваці за 45 п гадоў працы зняў 44 фільмы ў розных жанрах драмы, камедыі, музычныя фільмы, фільмы жахаў. таксама пятьдесят одна стужка знятая на падставе ягоных сцэнароў. Ён жа з'яўляўся і, і прадусерам дзесяці фільмаў. Тым не меней кінапрацы аваці малавядомыя шырокаому беларускаму гледачу, бо звычайна яны адносяцца да гэтак звана аўтарскае ці клубна кіно. У галоўнай ролі франческі у фільме другое дзяцінства знялася. Італьянская акторка Франческа Нры, добра вядомая з ішпанскіх фільмаў страляй Карлаасауры, дзе яна была парт партнеркай Антоніо Бандераса і жывая плоть Педра Альмадовара. У 2001 годзе ФранческаНы разам з Энтоні Хопкінцам знялася ў галівудскім трылеры гаанібал Рдлі Скота. гостцем інналюбы сёння польскі кінакрытык, кіназнаўца Конрад Зарэскі. У фільме другое дзяцінства цэнтральны герой хварэе на хваробу Альцгаййма, ці, калі казаць вельмі проста, на згубу памяці. Зрэшты, гэта не так рэдка у сучасным кінематографі, калі героі фільма хварэюць на гэтую хваробу, можна ўзгадаць фільм Айрыс, про раманістку Айрыс Мэрдак ці жалезныя леддзі, пра прэм'ер-міністра Вялікарытаніі, Маргарет Тетчар, ці ўсё яшчэ Эліс нядаўні скараносны фільм. Чаму Спадар Конрад так часта. У кіно цэнтральнымі героя з'яўляецца ты, хто хварэе на гэтую вельмі страшную хваробу. часускару Пачнемо таго, што якраз нядаўна рушаліся ў оскары фільм пра які вы сказалі усё яшчэ Эліскара атрымааў калісьці осска за лепшую жаночую ролю Тады прэмію атрымала Джуулян Мур за выкананне ролі жанчыны, якая хварэе льцгееймерам. Калі ерыканская кінаакадэмія раздае оскары, то самыя вялікія шаны атрымаць ўзнагароду маюць тыя акторы, якія граюць людзей з абмежаванымі магчымасцямі альбо калекаў. Нагадаю тут Бюютлмайнд і Расла Кроу, Дассціна Хоффмана іРэймэн і, і згаданы ўжо Джуулян Мур і фільм усё яшчэ Эліс. Таму сітуацыя выглядае так, што у хворых больш шансаў атрымаць оскар, чым у дарых мыім хвароб лю, якія граюць ролі хворых людзей у пэўным сэнсе набліжаюць нас да гэтых хвароб. Я выцягваюць на паверхню наш страх. Наыя любимцы, выбітныя акторы становяцца лаўратамі прэміі, мы их любім. Таму палюбім і хворобамі, з іх хваробамі, з хваробамі, якія яны паказваюць на экране. Паглядзіце навокал, Еўропа старыя, то натуральна, што ўсё часцей у нашым асяроддзі з'яўляюцца сталыя асобы, якія хварэюць альцгееймерам. І мы павінны да іх прызвычацца. Гэта сапраўды праблема. Кіно жыве культам маладосці. На экране нашыя героі прыгожы і маладыя. У іх няма ўзросту увогуле. І такі стан без узросту працягваюцца гадамі. У выніку акторкі, якім неўзабаве ступня 60, усё яшчэ хочуць граць ролю 16гаддовай афеліі. Бо яны адчуваюць сябе ўсё яшчэ маладымі, такімі іх зрабілі дзякуючы фототашопы і розным іншым лічбавым прыладам. А жыццё няумвольнае яно ідзе ад маладосці да даросласці до і да старасці і мы гледачы увесь час кахаючы гэтых маладых актораў мы таксама павінны мірыцца з тым што яны таксама змяняюцца асабліва калі гаворка ідзе пра жанчын бо гэта вельмі важная справа на экране акторкі пераважна не стареюць. Таму што жанчына з'яўляецца сімвалам кахання, сексу, сексапільнасці, вечнай прыгажосці. У рэальным жыцці гэта выглядае трошкі інакш. Акторкі пасля сорок гадоўжо не атрымліваюць роляў, Бо кіно не для старых людзей. Для такіх людзей існуе тэлевізія. А жанчыны заўсёды павінны быць маладымі. Там увесь час надыходзяць свежыя кроў, маладыя жаночыя кадры, але жанчыны ў сталым узросце разам з усёй сваёй прагажосцю, на жаль, вымушаныя змагацца за ролі. яны вымушаныя гэта рабіць, бо іх аштурхоўваюць. Пры захаванніей свай уроды не wal muszą walчыць, co odпыххана. Але тут вельмі цікава ў гэтым фільме франчыка мэры которая выконвае галоўную ролю ёй не шестьдесят гра... выконвае ролю жанчыны якой за шестьдесят гадоў яна яшчэ зусім маладая в прынцыпе сорок семь гадоў чаму для та жа старож му быть атракцыйна так на экране таму што старсць павінна быць прывабная у тым ліку і староць на экране мы хочам побачыць на экране старых людзей лёсы якіх чакаюць у нас Але мы хочам, каб яны былі пастаянна прывабныя, пастаянна маладыя, маладыя духам прывабныя, у тым ліку фізічна. Бо такія фільмы асвойваюць нас тым, чаго ўжо не змяніць. Пабачыць фільм пра сталых людзей, якія не спраўляюцца з жыццём вакол сябе, які не ўстане перамагчы свае слабасці, якія забываюць пра асноўныя абавязкі, такі ф фильмм нікому не патрэбны але калі ролю такой старой асобы выканае актор якога мы цэнім за яе прыгажосць і за роли прыгожых прывабных жанчын без узросту то тады нам будзе прасцей зразумець что старасць можа бытьць не только непазбежная але яшчэ і прывабная старусь по трафе быць не неронна атракцыйна яшчэ бы вас запытацца пра рэжыссера пупі аваці. Гэта ветэран італьянскае кіно, але вельмі мала вядома, прынамсі, у нас у Барусі. якое месца ён займае ў італьянскім кінематографе першагляд о кіневодюнктуры найперш трэба сказаць что італьянское кіно о восемьдесят х годдоў знаходзіцца ў крызісе калісьці сілай італьянскага кіно быў нереалізм рэальнае паказанне светул гэта быў аб абсолютноют новы падыход у кіно потым італьянцы ў заліну ўзбраення ў кіно палітыку ум мяне проста падыходзіць да справаў з леггкім уххилам у левую ідэалогію кіно зрэшты по свай прыроде з'яўляецца больш левым у девяносто х годах калі ляснулася берлінская сцяна калі палітычнае кіно стало непатрэбным і яго замяніла метафізічнае кіно якое рабіў напрыклад кішткі слёўскі менавіта тады італьянска кіно пачало страчваць сваю позициюзіцыю конечно ёсць джузеп тэрнаторы які паказвае як кіно ўплывае на грамадство але насамрэч сучаснае італьянскае кіно ўсё яшчэ працягвае шукаць сваё месца пуці аваці з'яўляецца рэжысёрам які здольны злучыць мінулае сучаснасцю ён паказвае людзей якія былі маладымі утрытых годах і праз трыць гадоў яны вымушаныя змагацца са сваім ранейшым досведам Гэта тонкі творца з пачуццём гумару, які ўее паказаць прыгожыя рэчы прыгожым чынам Гэта кіно дазволе ад сорок гадоў для людзей, у якіх ужо ёсць уласны досвед, якія здольныя дацаніць уменне размаўляць пра мінуле і пра яго ўплыў на сучаснасць менавіта гэта паказвае пуце аваце жутаванню хво наізнейшць паказ яява. А такім чынам мы у гэтым фільме можам убачыць і тыя пласты італьянскага кіно, той традыцыі, за якое мы это кіно любім, і гэта нейкае сучаснае пераасэнсаванне. і фільм становіцца як бы ў кэкст пэўных пошукаў і еўрапейскае кіно ўвогуле. Сёння ў кантэксце еўрапейскага кіно складана казаць пра нацыянальнае кіно гэта кіно якое фінансуюць дзяржаўныя установы альбо еўрапейскія інстытуцыі часаам гэта называюць еўрапудынгам, то бок фільмы якія здымаюцца дзякуючы супрацоўніцтву розных дзяржаўных і еўрапейскіх установаў але гэты фільм застаецца італьянскім фільмам адначасна універсальнай тэме хваробе Альцгеймера. Дарэчы яна з'яўляецца і ў іншым у скараносным фільме раставанне рэжысёра фархадзі. Гэта іранскі фільм, у якімі героі павінны выбраць будучыню дзіцяці, эміграцыю, альбо павагу да старэйшых апеку над хворым льцгееймером бацькам. жка над хворым ойцам. Дзякую вялікі за размову і я зараз прапану наш гледачам паглядзець вельмі няпросты, я сказаў бы нават складаны італьянскі фільм, другое дзяцінства. І думаю, пры прыглядзе этого фільма варта задумацца і пра вялікія жыццёвыя чалавечыя каштоўнасці і быць міласэрным, прынамсі да старасці, якая у той ці іншай ступені усіх нас чака.